Электронны рэсурс сцежкамі даўняй літаратуры па вучэбным прадмеце беларуская літаратура прызначаны для вывучэння на базавым узроўні вучэбнага прадмета беларуская літаратура ў 10 класе. Уключае цыкл онлайн-вучэбных заняткаў па тэме «Уводзіны» і раздзеле «Даўняя літаратура». Вялікі аб'ём і складанасць аглядавых тэм выклікае ў вучняў найбольшыя цяжкасці. Электронны рэсурс сцежкамі даўняй літаратуры пабудаваны на міжпрадметнай аснове, візуалізацыі складаных аглядавых тэм, спрыяе глыбокаму засваенню вывучаемага матэрыялу, арыентаваны на розныя віды самастойнай працы і фарміраванне функцыянальнай адукаванасці вучняў у працэсе праектнай дзейнасці. Мэта вучэбнага рэсурсу – далучэнне вучняў да мастацтва слова у кантэксце духоўнага і сацыяльна-гістарычнага жыцця народа і фарміравання на гэтай аснове мастацкага мыслення, эстэтычных пачуццяў, чытацкай маўленчай культуры, выхавання чалавека з глыбокім гуманістычным і дэмакратычным светапоглядам, патрыёта, задача онлайн-вучэбных заняткаў. Дапамагчы вучням самастойна засвоіць веды пра літаратуру як цэласнасць, прадстаўленую ў выглядзе паняццяў і спосабаў дзейнасці. Устанаўліваць міжпрадметныя сувязі. Самастойна арыентавацца ў розных крыніцах інфармацыі. Валодаць уменнямі параўноўваць, аналізаваць, класіфікаваць па родава-відавых прыкметах, устанаўліваць аналогіі і прычынна-выніковыя сувязі. Суадносіць свае дзеянні з запланаванымі вынікамі. Вучням прапанаваны рэсурс дапаможа ў самападрыхтоўцы або падрыхтоўцы да урокаў. Настаўнікам візуалізаваць складаны гістарычны матэрыял, стварыць умовы для фарміравання нацыянальна-культурнай самаідэнтыфікацыі, гуманістычнага погляду на свет, агульначалавечых каштоўнасцей, дапамагчы вучням авалодаць навыкамі пошуку і крытычнага адбору інфармацыі, праектнай і даследчай дзейнасці. Змест электроннага рэсурсу сцежкамі даўняй літаратуры структураваны ў 3 модулі. Онлайн-вучэбны занятак, тэставыя заданні да кожнай тэмы і 2 праекты. Улічаны мэтавыя устаноўкі, узрост вучняў, мастацкая своеасаблівасць вывучаемага матэрыялу, этапы яго вывучэння. Кожны онлайн-занятак складаецца з вызначэння тэмы і мэты. Мэты сфармуляваны з пазіцыі вучняў. Характарызуецца канкрэтнасцю і вымяральнасцю. У канцы кожнага відэафрагмента адбываецца суаднясенне сваіх дзеянняў з запланаванымі вынікамі. Тлумачэнне новага матэрыялу адпавядае ўзроставым асаблівасцям вучняў і аптымальным тэмпам. На працягу онлайн-занятка выкарыстаны разнастайныя прыёмы для ўцягвання навучэнцаў у вучэбна-пазнавальную дзейнасць. Напрыклад, пасля знаёмства з тэарэтычным матэрыялам прапануецца спыніць відэа і выканаць заданне ў сшытку, пазначыць часавыя межы пэўнага перыяду, намаляваць вобраз-сімвал, прааналізаваць мастацкі твор, запоўніўшы табліцу, параўнаць погляды на свет чалавека эпохі сярэдневякоўя і адраджэння, параўнаць такія напрамкі эпохі барока, як класіцызм і сентыменталізм. Тлумачэнне новага матэрыялу візуалізавана, падтрымана тэкставай інфармацыяй і адбываецца з апорай на творы мастацтва, карціны як беларускіх, так і замежных мастакоў. Лекцыя, чытанне, абагульненне і сістэматызацыя, праца з табліцамі, аналіз сваёй працы, знаёмства з творамі мастацтва, паэтычная хвілінка, работа з вучэбным дапаможнікам. Усе гэтыя формы навучання забяспечваюць такія якасці онлайн-занятка, як цэласнасць, навучальная, выхаваўчая і развіццёвая накіраванасць, праблемнасць, дзейнасны характар, спрыяюць развіццю чытацкай граматнасці. Кантрольна-дыягнастычны модуль прадстаўлены тэставымі заданнямі, якія адпавядаюць вучэбнай праграме. Дакладна сфармуляваны, не ўтрымліваюць двухсэнсоўнасці, могуць мець мноства выбараў або адзін. Метад праектнай дзейнасці дазваляе выкарыстоўваць веды, атрыманыя ў ходзе вучэбнай дзейнасці на практыцы, фарміраваць актыўную, ініцыятыўную і самастойную пазіцыю вучняў, развіваць даследчыя, творчыя, самаацэначныя, рэфлексіўныя навыкі. Вынік кожнага праекта можна ўбачыць, асэнсаваць і прымяніць на практыцы. Праектная дзейнасць спрыяе развіццю самастойнага мыслення, самаарганізацыі, супрацоўніцтву з дарослымі і аднагодкамі, а таксама творчаму і эстэтычнаму выхаванню асобы. Прапанаваныя онлайн-заняткі носяць рэкамендацыйны характар і разлічаны на творчае выкарыстанне.